У Ельскім раёне дзяўчынка загінула ад удару токам у ваннай, куды прынесла зарадку ад тэлефона. У Рэчыцкім раёне адбылося трагічнае ДТЗ. Вадзіцель збіў падлетка, які пераходзіў дарогу на перакрыжаванні. У гэтым годзе зафіксаваны і здарэнні з удзелам непаўналетніх, якія не скончыліся гібелю. Гэта пажары, тры з якіх адбыліся па віне дзяцей. Таксама зарэгістраваныя выпадкі траўматызму пры катанні на цюбінгах у Рэчыцкім, Мазырскім і Добрушскім раёнах. На районы пошло письмо, в котором в первую очередь это разъяснительная работа не только среди несовершеннолетних, но и разъяснительная работа среди взрослых. Это проведение родительских собраний, это проведение различных встреч со всеми заинтересованными службами. Также мы основной упор сделали и на разъяснительную работу в социальных сетях. Это в тех социальных группах, которые присутствуют взрослыми, для того, чтобы еще раз в очередной раз обратить их внимание. 2 сакавіка ў Гомельскай вобласці распачнецца акцыя «За бяспеку разам». Бацькам рэкамендуецца часцей размаўляць з дзецьмі на важныя тэмы, быць для іх прыкладам правільных паводзінаў і ствараць належныя ўмовы дома.